Разумная дачка. Жыў адзін бедны чалавек з жонкаю. Нарадзілася ў іх дачка. Прыйшлося спраўляць радзіны, а ў чалавека таго ні хлеба, ні да хлеба. Чым гасцей частаваць? Пайшоў бедняк на рэчку па ваду. Аж бачыць, ляжыць у кустах цялушачка, ды такая слабая, што сама і не ўстане. Прынёс ён цялушачку да хаты і кажа жонцы: «Давай зарэжам яе, будзе чым гасцей пачаставаць». Спадабалася жонцы цялушачка, такая рыженькая ды лысенькая. «Не», – адказвае яна, – «хай лепш гадуецца». «Дык яна ж зусім кволенькая, яе, відаць, нехта знарок выгнаў, каб у хляве не здохла». «Нічога, можа, як і выгадуем. Падрасце дачка, будзе ёй малако». Паслухаў чалавек жонку і пачалі яны гадаваць цялушачку. Падужэла тая, расце як на дражджах. І дачка таксама расце, як на дражджах. Ды такая разумніца ўдалася, што і старыя ахвотна слухаюць яе. Выгадавалася з лысенькай цялушачкі слаўная карова. Падрасла дзяўчынка, стала ёй 7 гадоў. Пачала сама пасвіць карову. Заглядзеўся аднойчы багаты сусед на карову бедняка. «Адкуль у цябе такая добрая карова?» – пытаецца. Бедняк і расказаў яму ўсё, як было. «Эгэ», – кажа багацей, – «дык гэта ж мая цялушка, гэта я выгнаў яе. Не думаў, што яна на ногі ўстане. Не, тады я забяру сваю карову назад». Зажурыўся бедны чалавек. «Я ж яе гадаваў», – кажа, – «і яна цяпер мая». Не згаджаецца багаты. «Не аддасі дабром, пойдзем да пана на суд». Што рабіць? Пайшлі да пана на суд. Багаты падаў пану руку, прывітаўся. Вядома, багаты з багатым свае людзі. Пан кажа яму: «Садзіся ў мяне». Багаты сеў у крэсла, а бедны стаіць у парозе, шапку зняўшы. Пан на яго і не глядзіць. «Ну што добрага скажаш?» – пытаецца пану багатага. «Ды вось, пані, якая справа», – пачаў скардзіцца багаты. 7 гадоў таму назад гэты чалавек забраў маю цялушачку і цяпер не аддае». Выслухаў пана бедняка, а потым кажа ім: «Добра, суд мой будзе такі. Я загадаю вам 3 загадкі. Што на свеце сыцей за ўсё, што на свеце саладзей за ўсё і што на свеце шпарчэй за ўсё. Хто адгадае, таму і застанецца карова. А цяпер ідзіце да хаты, падумайце, заўтра прыйдзеце з адгадкамі». Вярнуўся бедны чалавек да хаты, сеў і плача. «Чаго ты, тата, плачаш?» – пытаецца дачка. «Да так і так», – адказвае бацька. «Хоча багаты сусед адабраць у нас карову. Пайшлі мы з ім да пана на суд, а той загадаў нам 3 загадкі. Хто з нас адгадае, таму і карова застанецца. Дзе ж мне адгадаць тыя загадкі?» «А якія, тата, загадкі?» – пытаецца дачка. Бацька сказаў: «Нічога, тата, не турбуйся», – кажа дачка. «Кладзіся спаць, раніца за вечар мудрэйшая, заўтра што-небудзь прыдумаем». А багаты прыйшоў дадому і радуецца. «Ну, баба, карова будзе наша. Трэба нам з табой толькі адгадаць 3 загадкі. Што на свеце сыцей, што саладзей і што шпарчэй». «Вось дзіва», – усміхнулася жонка. «Тут і адгадваць няма чаго. Сыцей за нашага рабога парсюка нікога на свеце няма. Саладзей за ліпавы мёд ад нашых пчол таксама няма нічога. А шпарчэй за нашага гнядога жарабца ніхто не зможа бегчы. Ён жа як памчыцца, дык і вецер не дагоніць». «Праўда», – згадзіўся мужык. «Так я і скажу пану». Назаўтра прыходзіць бедны з багатым да пана. «Ну што, адгадалі мае загадкі?» – пытаецца пан. Багаты выйшаў наперад. «Ды тут і адгадваць няма чаго. Няма нікога і нічога на свеце сыцей за майго рабога парсюка. Саладзей за ліпавы мёд ад маіх пчол і шпарчэй за майго гнядога жарабца». «А ты?» – пытаецца пан бедняка. «Адгадаў?» «Адгадаў, пане. Няма нічога сыцей за зямлю, бо яна ўсіх корміць. Няма нічога саладзей за сон, бо хоць якое гора, а заснеш, дык і забудзешся. І няма нічога шпарчэй за людскія думкі, бо сам ты яшчэ тут, а думкі ўжо далёка-далёка». «Правільна адгадаў бедняк.
Прыйшлося пану прысудзіць яму карову. «Хто гэта цябе навучыў так адказваць на мае загадкі?» – пытаецца пан у бедняка. «Мая дачка семігодка». Здзівіўся пан. Не можа таго быць, каб такая малая беднякова дачка адгадала яго загадкі. І захацелася яму паглядзець на разумную дзяўчынку. Прыехаў ён аднойчы да бедняка, а той якраз з жонкаю ў полі быў. Сустрэла пана беднякова дачка сямігодка. «Дзяўчына», – пытаецца пан, – «да чаго мне коней правязаць?» Паглядзела дзяўчынка на сані і калёсы, што стаялі на двары, і кажа: «Можаш да зімы правязаць, а можаш і да лета». Пан і вочы вылупіў. Як гэта можна коней правязаць да зімы або да лета? Смяецца, відаць, з яго гэтае дзяўчо. «Ну, хоць да саней правяжы, а хоць да калёс», – растлумачыла дзяўчынка. Бачыць пан, беднякова дачка сапраўды надта разумная. Не гонар гэта пану. Дачуюцца людзі, што яна разумнейшая за пана. Тады хоць з маёнтку ўцякай. Пагаварыў пан з дзяўчынкай і паехаў, а ёй сказаў, каб увечары бацька да яго прыйшоў. Прыйшоў увечары бядняк да пана. «Нічога, – кажа пан, – разумная твая дачка, але я ўсё ж разумнейшы». Даў пан бедняку рэшата яек. «На, – кажа, – занясі дачцы і скажы, каб яна пасадзіла на іх квактуху і вывела мне да заўтра куранят на снеданне. А не зробіць гэтага, загадаю бізуноў даць». Прыйшоў бацька да хаты засмучаны, сеў на лаве і плача. «Чаго ты, тата, плачаш?» – пытаецца дачка. «Да вось, дачушка, бяда якая, загадаў табе пан новую загадку». «Якую?» Бацька паказаў дачцы рэшата з яйкамі. «Сказаў, каб ты на гэтыя яйкі квактуху пасадзіла і вывела куранят да заўтра яму на снеданне. Хіба ж гэта можна зрабіць?» Дачка падумала і кажа: «Нічога, тата, заўтра што-небудзь прыдумаем. А пакуль што бяры, мама, гэтыя яйкі і пячы яешню на вячэру». Раніцай дачка кажа бацьку: «На табе, тата, гаршчок, ідзі да пана. Скажы, каб ён за дзень ляда высек, выкарчаваў і ўзараў, проса пасеяў, зжаў і змалаціў, ды ў гэты гаршчок насыпаў куранят карміць». Пайшоў бацька да пана, падаў яму гаршчок і сказаў усё, як дачка загадала. Пан паскуп вусы, паморшчыўся і кажа: «Разумная твая дачка, ды я ўсё ж разумнейшы». Узяў ён 3 сцяблінкі лёну, падаў бедняку. «Скажы дачцы, каб яна да заўтра гэты лён сцерла, спрала і выткала і пашыла мне з яго кашулю». Вярнуўся бацька да хаты засмучаны. Дачка пытаецца: «Што сказаў табе пан?» Падаў бацька ёй 3 сцяблінкі лёну і расказаў, што пан загадаў. «Нічога, – адказвае дачка, – кладзіся, тата, спаць, заўтра што-небудзь прыдумаем». Назаўтра дае дачка бацьку 3 кляновых дубчыкі і кажа: «Занясі пану і папрасі, няхай ён іх пасадзіць, за адну ноч вырасціць і зробіць снасць для кроснаў, каб было на чым палатно яму для кашулі выткаць». Пайшоў бедняк да пана, падаў 3 дубчыкі і сказаў, як дачка навучыла. Пачырванеў пан і кажа: «Разумная твая дачка, нічога не скажаш, да я ўсё ж разумнейшы. Перадай жа ты ёй, каб яна да мяне не пехатою прыйшла, не на кані прыехала, не голая і не адзетая, і каб падарунак мне прынесла, а я каб не мог яго прыняць. Калі зробіць усё гэта, то вазьму яе за дачку, вырасце, пані будзе, а не зробіць, дрэнна ёй будзе». Вярнуўся бацька да хаты яшчэ больш засмучаны. «Ну што табе, тата, пан сказаў?» – пытаецца дачка. «Ды вось, дачушка, нарабіла ты сваімі адгадкамі бяды і намі сабе». Расказаў ёй бацька, што пан загадаў. «Нічога, тата, як-небудзь абдурыш пана і на гэты раз. Злаві ты мне толькі жывога зайца». Пайшоў бацька ў лес, паставіў село і злавіў зайца. Дачка закруцілася ў рыбацкую сетку замест сукенкі, села на кіёк і паехала з зайцам да пана. Пан стаіць на ганку і дзівіцца. Зноў перахітрыла яго беднякова дачка. Узлаваўся ён і нацкаваў на яе сабак. Думаў, тыя разарвуць разумніцу. Дзяўчынка выпусціла з рук зайца, сабакі памчаліся за ім. Падышла яна да пана.
Лаві, кажа, свой падарунак. Вунь ён у лес пабег. Прыйшлося пану ўзяць разумную дзяўчынку за дачку. Паехаў неўзабаве пан за мяжу, а дзяўчынцы сказаў: «Глядзіш, каб ты тут без мяне не судзіла маіх людзей, бо дрэнна табе будзе». Засталася дзяўчынка адна ў маёнтку. Здарылася ў гэты час такая справа. Пайшлі два дзядзькі на кірмаш. Адзін купіў калёсы, другі кабылу. Запрыглі кабылу ў калёсы і паехалі дамоў. Па дарозе спыніліся адпачыць, ляглі і паснулі, а як прачнуліся, бачыць, бегае ля калёс малое жарабятка. З дзядзькі заспрачаліся. Той, чые калёсы былі, кажа: «Жарабя маё, гэта мае калёсы ажарабіліся». А той, чыя кабыла, сваё даводзіць: «Не, жарабя маё, гэта мая кабыла ажарабілася». Спрачаліся, ды вырашылі ехаць да пана на суд. Прыехалі, а пана няма дома. «Рассудзі хоць ты нас», просяць дзядзькі прыёмную дачку. Даведалася дзяўчынка, што ў іх за справы, і кажа: «Няхай той з вас, чыя кабыла, выпража яе з калёс, давядзе ў руках, а той, чые калёсы, няхай цягне іх на сабе ў другі бок. За кім жарабя пабяжыць, той яго і гаспадар». Дзядзькі так і зрабілі. Жарабя пабегла за кабылаю. На гэтым спрэчка ў іх скончылася. Вярнуўся пан з-за мяжы і дачуўся, што разумная дзяўчынка без яго суды судзіла. Узлаваўся ён, нарабіў крыку: «Што ж ты не паслухала мяне? Цяпер ты не мая дачка. Бяры сабе з маёнтку, што пажадаеш, ды ідзі да хаты, каб я цябе больш не бачыў». «Добра», кажа дзяўчынка, «але мне хочацца на адход цябе віном пачаставаць». «Частуй», буркнуў пан, «толькі хутчэй». Напаіла яго дзяўчынка віном, пан і заснуў без памяці. Загадала яна тады слугам запрэгчы каня, палажыла пана ў карэту і павезла да хаты. Дома з бацькам зняла яго з карэты ды перанесла ў сенцы на салому. «Вось табе, кажа, пасцель замест пярын, ачухвайся тут». Прачнуўся назаўтра пан, аглядаецца, дзе ж гэта ён? Убачыў сваю прыёмную дачку, якую прагнаў, і пытаецца: «Чаму я тут, у бруднай мужыцкай хаце ляжу?» «Ты сам так захацеў», смяецца дзяўчынка. «Ты сказаў мне: бяры сабе з маёнтка, што пажадаеш, ды ідзі да хаты. Я і ўзяла цябе. Уставай, ды ідзі замест бацькі паншчыну адбываць. Ты мужык дужы, работнік з цябе будзе нядрэнны». Пачуўшы гэта, пан усхапіўся на ногі і так драпануў назад у свой маёнтак, што толькі яго і бачылі, нават ад коней з карэты адрукся.